З заняткаў у кабінетах і аўдыторыях студэнты акадэміі мастацтваў, сцэнарыі якіх называюць лепшымі падчас пітчынгу, традыцыйна атрымліваюць 2 паўнавартасныя здымачныя дні, каб стварыць караткаметражны мастацкі фільм. На гэты раз абраны 3 розныя стужкі, адна з якіх прысвечана чарговай гадавіне вываду савецкіх войскаў з Афганістана. Мелодраматическая история о том, как молодая медсестра спасла во время боя молодого бойца. Ее тоже ранили. Когда в госпитале его привезли, значит, среди его одежды нашли простреленные, испорченные часики женские, которые принадлежали именно этой девочке. И он 30 с лишним лет ищет ее, чтобы вернуть, подчинил и так далее. И вот в один из дней все-таки они встречаются. Здымкі гэтай стужкі адбываліся на востраве Слёз у Мінску і на ваенным палігоне, дзе студэнтам дапамагалі звычайныя вайскоўцы, якіх, як і бронетэхніку і зброю, і нават аркестр прадаставіла Міністэрства абароны Рэспублікі Беларусь. Студент реально получает полностью почти современную съемочную группу. Ассистенты по актерам, грим, хлопушки, операторы, режиссеры-постановщики. И все они студенты в том числе. Где профессиональные актеры, мы договариваемся. Да здымак на натуры і пасля іх студэнтаў, як правіла, чакае вялікі аб'ём працы ў факультэцкай кіналабараторыі. Па выніках лепшыя фільмы зможа ўбачыць шырокая аўдыторыя. Есть и гран-при больших фестивалей. Затем мы делаем альманахи, где собираем по несколько работ. Они и защищаются иногда этими работами. Например, мы устраивали защиту дипломов для режиссеров художественного фильма в кинотеатре «Центральном», где были и зрители, и пресса, и так далее, и так далее. Акрамя згаданага фільма, Акадэмія мастацтва зараз здымаецца яшчэ 2 стужкі на розную тэматыку. Будзем чакаць і ад іх перамог на буйнейшых міжнародных кінафорумах.